тое, што ўлады называюць злачынствам, яно было ўчынена не на тэрыторыі Беларусі. Ці то ён там ваяваў у краіне ў палку Каліноўскага, як намякаюць, ці то ён там узарваў цягнік у Брянскай вобласці, але чамусьці яго судзяць у Беларусі, судзілі ў Беларусі. Магчыма таму, што менавіта ў Беларусі адзіная краіна Еўропы, дзе захавалася смяротнае пакаранне. І вось трэба было прысудзіць яго да смяротнага пакарання, каб можна было потым распачаць нейкія перамовы, нейкі торг з Нямецчынай наконт умоваў яго вызвалення. Бо калі б яму прысудзілі, я не ведаю, 20 гадоў, 15 гадоў, гэта не выклікала б такой рэакцыі ў Нямецчыне. А тут смяротнае пакаранне. І менавіта па гэтай прычыне яго судзілі не ў Расіі, а на тэрыторыі Беларусі. І прычым цікава, што прадстаўнік МЗС Беларусі абсалютна празрыста намякаў, што пра лёс гэтага чалавека вядуцца перамовы паміж Беларусі і Нямецчынай.